Епізод 3. Європа і Азія. У пачатку 1919 года Еўропа была ахопленая хаосам. Персанал не мог даць рады. Нягледзячы на гэта, працаўнікі як маглі дбалі пра належнае ўражанне, каб хоць сімвалічна захаваць ранейшы прэстыж гатэля. Няўважлівы назіральнік мог бы нават паверыць, што тут усё ў парадку. Прыглядзеўшыся больш пільна, кожны заўважыў бы. Еўропа прыходзіць у заняпад. На калідорах валялася смецце, пакоі былі запушчаныя, бялізна на ложках брудная, ручнікі зніклі наагул, каналізацыя ўвесь час псавалася. Ваду прыносілі ў вёдрах. На дзвярах у туалеты спачатку вывесілі друкаваныя пісаныя аб'явы з просьбамі не карыстацца, а потым увогуле забілі дошкамі, каб пастаяльцы нават не мелі спакусы туды зайсці. Неяк удзень да параднага ўвахода гатэля пад'ехала брычка. З яе высеў высокі, добра апрануты мужчына. Ён заплаціў фурману і з невялікім чамаданчыкам у руцэ і тэчкай пад пахай увайшоў у вестыбюль, а потым накіраваўся ў кабінет кіраўніка. Там ён паставіў чамаданчык на крэсле і сказаў дзяжурнаму: «Я зараз вярнуся. Звярніце, калі ласка, увагу на багаж». Ён выйшаў у хол і абышоў ніжні калідор. У самым яго канцы мужчына знайшоў пакой пад нумарам 13. Госць хацеў глянуць праз замочную шчыліну ўсярэдзіну, але знутры былі ўсунуты ключы, а на дзвярах вісела картка: «Аляксандр Сямёнавіч Старцаў». Прыезджы ціха вылаўся і прайшоў у кабінет кіраўніка. Там ён паказаў дзяжурнаму пасведчанне цэнтральнага камітэта накіравання ў Менск па службовых справах. Дзяжурны сцяміў, што перад ім вялікая шышка. Перапоўнены павагай, ён упісаў персанальныя звесткі важнага госця ў спецыяльную кнігу, якую штоночы правяралі чэкісты. Неўзабаве новы пастаялец быў аформлены. У рубрыцы «Імя і прозвішча» значылася згодна з дакументамі «Азія Іван Андрэевіч». Пранырліваму службоўцу, які падволі для даручэння чэкістаў цікаваў за жыльцамі і персаналам, прозвішча «Азія» падалося дзіўным. Перад упісаннем ён перапытаў: «Азія?» «Так, як значыцца», – напышліва прамовіў Філіп. «Прабачце, калі ласка», – перапрасіў збянтэжаны дзяжурны. «Такога трэба пазбягаць». Філіп пазяхаў. Упісаўшы новага пастаяльца ў кнігу, службовец узяў расклад гатэля. «Для мяне, калі ласка, выгодны пакой на першым паверсе», – сказаў Азія. «Я не хачу хадзіць высока па сходах. Можа быць, пакой нумар 13? Люблю гэту лічбу. 13-ка пакуль занятая. А нельга перасяліць жыльца куды-небудзь і гэтак далей?» Філіп махнуў рукою. «Усё не так проста», – уздыхнуў службовец. «Я вам скажу па сакрэце, таварыш, бо бачу, з кім маю справу. Там жыве намеснік старшыні надзвычайнай камісіі, а яшчэ ягоная жонка. Але праз некалькі дзён яны маюць выехаць. Я адразу ж вас туды перасялю. Пакуль жа прапаную вам найлепшы вольны пакой. Нумар 34. Ну, добра, але не забудзьцеся, калі ласка, і гэтак далей. Буду пра гэта памятаць. Адразу вам паведамлю». Дзяжурны услужліва выгадаў перад новым пастаяльцам. Ён сам занёс чамадан прыезджага ў пакой і даў загад службе вышараваць і вычысціць там усё аж да бляску. Асабліва яго бянтэжыла і гэтак далей з вусна высокага госця. Гэтыя словы звучалі неяк асабліва пагрозліва. Гатэль «Еўропа» быў прызначаны жыллёвым аддзелам гарвыканкама для прыезджых найвышэйшага ранга і чынавенскіх эліт. Філіп выкнаў з пакоя мурзатага паслугача, загадаўшы прыбраць пазней. Вымыў рукі, пакінуўшы чамадан, выйшаў з тэчкай пад пахай у горад. У Філіпа ажно адвісла губа, калі раптам ён убачыў у холе барана, які ішоў яму насустрач. Паводле Філіпавых звестак калега мусіў быць за кратамі.
Скалануўшыся, ён падбег да барана. «Алік, і ты тут?» Баран спыніўся і скасаўрыўся на Філіпа. «Нешта не прыпомню сабе», – сказаў ён, насупіўшы бровы. Філіп скеміў, што гэта проста вельмі падобны да барана чалавек. Ён выпрастаўся і надзеў маску абыякавасці. «Пардон, неверагоднае падабенства. У мяне ў Маскве быў знаёмы партыйны дзеяч, якога звалі Александр і гэтак далей». «Я таксама з Масквы і таксама партыец. Мяне завут Александр Старцаў, доктар юрыдычных навук». «А, не, у таго прозвішча было Гольдаў. Даруйце, што забраў ваш час і гэтак далей». Філіп пакланіўся Старцаву і накіраваўся да выйсця. Нават на вуліцы яго не адпускала думка пра дзіўнае падабенства. Гэта яго нават устрывожыла. Ён не мог ведаць, што Александр Старцаў – гэта брат Александра Барана ад аднаго бацькі, але ад іншай маткі. У вестыбюлі круціўся дзяжурны. Старцаў паклікаў яго і, цішком паказаўшы ў бок Філіпа, запытаў: «А гэта хто яшчэ такі?» Дзяжурны услужліва патлумачыў намесніку старшынічака: «Дэлегат ЦК з Масквы. Сёння прыехаў дзеля канфідэнцыяльных спраў. Вельмі дзіўны». «Чаму?» – зацікавіўся Старцаў. «Камандуе, як у сябе дома, ну і ўвогуле. Відаць, прыехаў сюды наводзіць парадак». Старцаў нахмурыўся, кіўнуў галавой выцягнутаму па струнцы дзяжурнаму і пайшоў у пакой нумар 13. Ён ведаў, што у яго ўсё ў парадку, але, нягледзячы на гэта, крыху трывожыўся, хутчэй нават злаваўся. Жонка, закутаная ў вялікі ваўняны шаль, сядзела ў глыбокім фатэлі і чытала. Пабачыўшы мужа, жанчына адкінула кнігу. «Ёсць кватэра?» – спытала адразу. Муж маўчаў. Здымаў паліто і прыладжваў яго на вешалцы. Потым адтрос ад снегу чорную каракавую шапку. «Ці ёсць кватэра?» – паўтарыла жонка. «Гэта ўжо не жартачкі, тут вада замярзае. Ты ж ведаеш, што ў мяне слабое здароўе. Цябе цэлымі днямі няма. Табе добра, а я нават рэчы распакаваць няма як». «Кватэру абстаўляюць. Разумееш, я раблю, што магу. Яшчэ некалькі дзён нам трэба пажыць тут». «Нічога сабе заявачкі, каб я тут акалела». «Ці чуеш ты, што я кажу? Я раблю ўсё, што магчыма, але на ўсё трэба час». «На ўсё, але толькі не на мяне». «Не будзь агіднай мяшчанкай, перастань чапляцца, бо ўвогуле ўсё кіну і пайду». «Можаш ісці, ці я трымаю. Я вярнуся ўрэшце да мамы, бо гэтае бадзянне мне ўжо абрыдла». «Цяпер такія часы, трэба сціснуць зубы і ператрываць». «Вы самі сабе зрабілі гэтыя часы, і вас і ўсяго гэтага я маю ўжо дасюль». Жанчына прыклала рабро далоні да шыі. Старцаў вымаў з шуфляды пісьмовага стала некія паперчыны і маўчаў. Імаверна, ён не хацеў больш спрачацца з абуранай сужонкай. Александр Старцаў быў сынам вядомага ў Расіі адваката Пятра Старцава. Я крыху распавёў пра яго ва ўступе да рамана «Яблычак». Там ён фігураваў у любоўнай гісторыі з Андзяй Баран як Рычард. Пазней Рычард Пётр атрымаў важную пасаду ў царскім міністэрстве юстыцыі. Жонкай у яго была полька, якую звалі Галіна, залатая галынка. Сам жа ён на 100% быў праваслаўны і цараслаўны. У духу гэткіх ідэалаў ён выхоўваў і адзінае дзіця у шлюбе з Галынкай, свайго спадкаемца Александра. Пра незаконнага сына з такім жа імем ён нічога не ведаў і не чуў. З Андзі, якая ўратавала яму жыццё ў бардэлі, у яго была толькі мімалётная любоўная сувязь, і ён хутка і лёгка забыў сваю каханку. Александр Старцаў рос у роскашы і меў найлепшых настаўнікаў. У 10 гадоў ён свабодна размаўляў па-французску, браў урокі ігры на фартэпіяна. Потым яго аддалі ў гімназію,
дзе вучыліся дзеці багацеяў і расійскай арыстакратыі. У той прэстыжнай навучальнай установе, як амаль ува ўсіх гімназіях Расіі, у старэйшых класах быў модны сацыялізм. Вынікала гэта з традыцыі расійскага дваранства, бо ідэі справядлівасці і вольнасці заўсёды выходзілі ў Расіі менавіта з вышэйшых сфераў. Ва ўніверсітэце Александр Старцаў уступіў у сацыялістычную партыю, а пасля расколу ў партыі перайшоў з лагера Пляханова на бок Леніна. Браў удзел у рэвалюцыі 1905 года, быў у ссылцы. Знешне ён вельмі нагадваў Александра Барана. Шмат супольнага было і ў іхніх паводзінах. Абодва былі негаманкія і замкнутыя. Аднолькава любілі парадак. Відаць, свой выгляд і падобны тэмперамент яны атрымалі ад нейкага продка па бацькавай лініі. У абодвух маткі былі полькамі, братоў жа вылучала крыху прылагодненыя ранейшымі пакаленнямі мангалоідныя рысы. Касаватыя вочы, вострыя скулы, смуглая скура, чорныя валасы. Вядома, Александр Старцаў перазуходзіў брата ведамі і інтэлектам. У сваю чаргу жыццё развіла ў Барана неверагодную назіральнасць і здольнасць прымаць хуткія рашэнні, пра што інтэлектуал Старцаў мог толькі марыць. Баран лічыў сабе палякам. Старцаў пачуваўся расейцам, але не належаў да катэгорыі прыхільнікаў монархіі. Больш правільна трэба было назваць ворагам царызму. Старцаў, як і ягоны бацька, таксама ажаніўся з полькай, спявачкай Альжбетай Бухоўскай. Жонка была маладзейшая за мужа на 15 гадоў. Гэта была незвычайна прыгожая жанчына, вельмі ганарыстая і ахвочая да раскошы. Старцаў не зрабіў у партыі вялікай кар'еры. Ён быў занадта сумленны, не ўмеў падлізвацца і плесці інтрыгі. Яго заўсёды спіхвалі на другі план больш учэпістыя, але менш годныя падхалімы. Пасля кастрычніцкага перавароту 1917 года яму не знайшлося добрага месца ва ўладзе. А на пачатку 1919 года Дзяржынскі выслаў яго ў Менск на пасаду намесніка кіраўніка ЧК, бо старшынёй быў заслужаны, надзейны, але малаадукаваны чыгуначнік Міцін. Старцаў атрымаў адмысловыя інструкцыі, якія датычылі барацьбы з контррэвалюцыяй, спекуляваннем, шпіёнствам і бандытызмам. Паводле даручэнняў Дзяржынскага, ён меў за заданне арганізаваць спецыяльны суд, тройку, для хуткай ліквідацыі ў Менску і ваколіцах ворагаў пралетарыяту. Акурат сёння цягам некалькіх гадзін доўжылася нарада, на якой абмяркоўвалі гэтую справу. На паседжанні прысутнічаў гарадскі камендант Крывашеін, пратэжэ Зінов'ева. Яго мінулае было цёмным. Менскія злодзеі з пенаю на вусах даказвалі, што ён смаленскі блатны. Некаторыя пярэчылі і казалі, што ён быў дробным смаленскім жулікам і дылетантам. Гэта пацвярджала аферыстка Сабіна Вялікая, якая ведала зладзейскае асяроддзе Смаленска. Калі ўзяць пад увагу, з якім шалёным садызмам Крывашеін у тыя гады катаваў злачынцаў, і наогул усіх, хто трапляў у лапы ЧК, то цалкам магло быць праўдаю. Рэпрэсіўны апарат савецкай улады ў Расіі абапіраўся пераважна на крымінальных дэгенератаў, падонкаў, подлых зладзюжнікаў, вычварэнцаў, незалежна ад таго, з якіх сфер яны паходзілі. Прафесійныя злодзеі, сапраўдныя блатныя, паставіліся да савецкай улады недаверліва, нават варожа. Яны гінулі ў кіпцюрах ЧК, але іх нельга было зламаць. Яны лічылі за лепшае памерці, чымся стаць стукачамі, здраднікамі, правакатарамі або катамі. Калі камуністы зразумелі, што іхні флірт з блатнымі не ўдаўся, то пачалі вынішчаць усіх рэцыдзівістаў. Праз гэта злодзеі яшчэ глыбей зашыліся ў падполе і нават на дробную работу пачалі хадзіць са зброяй. А на ўсе дэкрэты і пастановы ЧК яны адказвалі яблычкам. «Эх, яблычык, куды ты коцішся, бо як трапіш у ЧК, не вароцішся. Эх, яблычак, што ж у цябе чуваць,
чайкісты ў лес ведуць, ды не грыбы збіраць. Гэта была перасцярога для блатных, апісанне таго, што іх чакае ў выпадку арышту. Сотні куплетаў яблычка адначасова высмейлівае бальшавікоў. Што я бачу, што я чую, Ленін з даху лямантуе, трэба нашаму народу даць гаўняк, а не свабоду. Сядзець Троцкі на паркане пад сярпом і молатом, дайце рускім перцу і солі, каб не здохлі з голаду. Гэтак з'едліва і саркастычна крытыкавалі злодзеі савецкі лад і выставлялі насмех бальшавіцкіх лідараў, Леніна да Троцкага. Яблычак па-заліхвацку каціўся па ўсёй Расіі, і справіцца з ім не маглі ніякія забароны ды рэпрэсіі. Ён быў няўлоўны і бяссмертны. Калі яго вынішчалі ў адным месцы, ён з'яўляўся ў 10 іншых. Яблычак гучаў у турмах, яго напаўгалосу спявалі ў казематах ЧК, у войску, на вёсцы і ў горадзе. Назаўтра старцаў, спаткаўшы Крывашэіна, расказаў яму, што ў Еўропе спыніўся дэлегат з цэнтра. Хоць старцаў не паважаў хамаватага і беспрынцыповага выскачку, аднак палічыў патрэбным папярэдзіць яго пра гэта. Крывашэін быў яму патрэбны, бо як камендант горада мог дапамагчы абжыцца ў Менску і паспрыяць у нялёгкай місіі. У дадзены момант яму важна было знайсці прыстойную кватэру. Паколькі ў горадзе панаваў гармідар, толькі камендант быў у стане хутка і ўдала вырашыць гэтае пытанне. Хоць старцаў не зносіў ніякай няшчырасці, да нахабнага і хітраватага каменданта ён мусіў паддобрывацца, прыкідваючы услужлівым і язычным. А з якой мэтай прыехаў? Занепакоіўся Крывашэін. Не ведаю, я не размаўляў. Мяркую, што ён мае некую сакрэтную місію. Камендант задумаўся. На ягоным камуністычным сумленні было шмат грахоў рознай цяжкасці. Ён падзякаваў старцаў і ўміг з ім развітаўся. Кватэрнае пытанне ён паабяцаў уладзіць асабіста, як толькі надарыцца вольны час, і неўзабаве стрымаў сваё слова. Крывашэін у спешным парадку пазваніў у гатэль Еўропа. Да тэлефона папрасіў дзяжурнага. Размова з ім яшчэ больш яго ўстурбавала. З яе вынікала, што дэлегат з цэнтра жыве інкогніта, цікавіцца гарадскімі парадкамі мясцовымі ўладамі, паводзіць сабе вельмі загадкава і фанабэрыста. Камендант ужо не на жарт спалохаўся. Пэўна, былі нейкія даносы, а хто мог зашысцарыць? Можа, старшыня гарвыканкама Родзін? Не любіць мяне мерзотнік. Раптам у ягонай галаве нарадзілася думка, ад якой ён аж падскочыў у крэсле. Ён успомніў, што акурат заўтра спаўняецца 2-я гадавіна лютаўскай рэвалюцыі. Камендант пастанавіў выкарыстаць нагоду, каб запрасіць да сабе на вячэру дэлегата ЦК Азію. Размова з ім дала б Крывашэіну магчымасць, як ён спадзяваўся, ацаніць сур'ёзнасць сітуацыі. Неўзабаве пад парадны ўваход гатэля Еўропа пад'ехаў шыкоўны аўтамабіль гарадскога каменданта. Зайшоўшы папярэдню ў дзяжурку, Крывашэін праверыў асабістыя звесткі дэлегата. Запомніў ягонае імя і імя па бацьку – Іван Андрэевіч. Прозвішча Азія напаўняла асаблівай трывогай. Яно падавалася Крывашэйну маскай, што хавае небяспечную таямніцу. Камендант моцна захваляваўся. Пад некай выдуманай прычынай выслаў з пакоя дзяжурнага, выняў з унутранай кішэні цынкавую плоскую пляшачку з разведзеным вадою спіртам. 2 глыткамі асушыў палову ёмістасці. Потым запаліў цыгарету, каб перабіць пах алкаголю. Выйшаў у хол. Таварыш Азія ў сябе? Запытаў дзяжурнага. Так. Які бакой? 34. Крывашэін прухкім крокам патупаў уверх па сходах. Спыніўся каля дзвярэй Філіпага пакоя. Хвілю пастаяўшы, пастукаў. Знутры раздалося гучнае: «Запаўзай!» Адчыніў дзверы і пабачыў перад сабою высокага і самавітага элеганта ў паліто і капелюшы з тэчкай у руцэ, бо Філіп акурат хацеў выйсці па справах. Фасоніста апрануты мужчына уважліва
нібы нават крыху іранічна глядзеў у вочы каменданту, у якога ажно халадок прабег па спіне. Аднак алкаголь дадаў яму адвагі. Салодка усміхаючыся, ён перарваў маўчанне. Прашу прабачэння, што турбую, але я палічыў сваім абавязкам. Увогуле я хацеў запытацца, як вы сабе адчуваеце пасля такога цяжкага падарожжя. А вы не лекар, таварыш? Перапыніў яго Філіп. Не, зусім не лекар. Тады, можа, магілы капаеце? Ну, калі вы дала коп, то прыйшлі зарана. Я прашу мяне не падганяць, а спакойна дачакацца. Крывашеін адчуў, што на ягоным ілбе выступіў пот. Вось жа ўкляпаўся. Амаль з роспачу ў голасе ён прамовіў: Я камендант горада Менска, Крывашеін. Крывашеін, ага, расцягваў Філіп, пільна ўглядаючыся ў аблічча каменданта. Я асабіста, як кіраўнік горада, палічу за гонар пасадзейнічаць, у чым толькі трэба. Я валодаю ўсёй інфармацыяй, у тым ліку канфідэнцыяльнай. Да вашых паслуг. Незалежна ад пары дня ці ночы. Толькі сёння даведаўся пра ваш прыезд і адразу ж да вас прыбыў. Філіп, бадай, упершыню ў жыцці здзівіўся. Яго нават наведала думка, ці не вар'ят гэта раптам. А камендант падміргнуў яму, што мела быць знакам свойскасці і гатовасці прыступіць да аказання паслуг. Гэта падалося Філіпу забаўным, таму ён напусціў яшчэ больш паважную міну, пазяхнуў і запытаў: Колькі вы кольнулі сёння? Усё заўважыць, вось дзе паршывец. Толькі кроплю зусім, холодна, як халера. Прабачце, калі ласка. Угу. А камендант падлабуньваўся і раскладваўся на атамы. Усё, што вам, таварыш, толькі будзе трэба. Неадкладна будзе зроблена. Можа, жытло вам не падабаецца. А сталавацца можна ў мяне. Угу. А калі патрэбна дапамога ў працы, я ўжо маю памочніка і гэтак далей. Філіп меў на ўвазе Яся. Што за няпруха, падумаў Крывашеін. Але раптам зусім неспадзёўкі адчуў, што высокі функцыянер паляпвае яму па шчацэ. Ён нават не захліпнуўся ад радасці. А з вуснаў поўнага велічы ягамосця плыў лагодны голас. Ну, старайся, абармот. Пабачым, як будзе далей. Філіп нічога не разумеў, меў здагадку, што яго зблыталі з некім іншым. Але ён быў цёртым пернікам. 13 гадоў зладзейскага жыцця надзялілі яго каласальнай упэўненасцю ў сабе, а гэтая сітуацыя падалася яму смешнай і недарэчнай. Ён пакуль не даў бы рукі на адцін, што да яго сапраўды завітаў камендант горада. Дурня доўга шукаць не трэба, ён сам сябе пакажа. Разам яны спусціліся ўніз. Камендант услужліва нёс тэчку, у якой ляжалі прылады для ўзлому. Іх трэба было сёння аддаць Казіку Марэцкаму, які ўдзень не выходзіў з дому. Філіп якраз дзеля гэтага планаваў падацца на Залатую горку. У мяне да вас вялікая просьба, таварыш. Звярнуўся да Філіпа камендант, калі яны былі ў холе. Угу. Каб адзначыць заўтрашнюю гадавіну лютаўскай рэвалюцыі, я запрасіў да сябе на сціплую вечэру некалькі знаёмых. Усе свае людзі. Ласкава прашу не адмовіць і аказаць нам гонар сваёй прысутнасцю. Я быў бы невынавольна рады. Угу. Будуць розныя закускі, ікра, гарэлка, яшчэ царская. Угу. Ікру да д'ябла, лепей каньяк, сказаў Філіп. Натуральна будзе, колькі заўгодна, усцешыўся Крывашеін. А што тычыцца кампаніі, то я аддаю перавагу дамскай і гэтак далей, пазяхнуў Філіп. А як жа, я таксама, і гэтак далей, ха-ха-ха. Крывашеін зіхацеў. Да ўсяго ён прасіў Філіпа, каб той карыстаўся ягоным аўтамабілем, калі толькі пажадае. Падаў тэлефонны нумар у гараж. Машына будзе выключна для вашага карыстання. У мяне ёсць яшчэ адна.
Філіп ласкава згадзіўся, залез у машыну з адкідным дахам і разваліўся на сядушцы. Камендант захлопнуў за ім дзверцы. Філіп падаў яму руку, а камендант моцна яе паціснуў. Прапанаваў таксама, што можа суправаджаць дэлегата, але Філіп адмовіў. Не люблю, калі ў мае справы суюць нос і гэтак далей. Ясна, ўсё зразумела, няма пытанняў і гэтак далей. Камендант падміргнуў. Аўтамабіль крануўся з месца. Філіп часам кідаў кіроўцу. Прама, улева, направа. Той мала што разумеў, бо быў кітайцам, але аўтамабілем кіраваў вельмі хвацка. А Філіп з гонарам паглядаў на пешаходаў, якіх яны міналі. Каля паўлінчнай крамы Філіп загадаў спыніцца. Зайшоў унутр. Маё шанаванне, калі ласка 2 дзесяткі найлепшых цыгарэт. Паўця заўважыла, што ейны нядаўні збаўца пад'ехаў да крамы на новым аўтамабілі і ўся палала ад захаплення. Цыгарэты яму падала, нібы ў палёце. Можа, яшчэ нешта? Хопіць. Паўлінка не хацела браць грошы за цыгарэты. Але вы мяне ўратавалі ад гэнага боўдзілы. Дапамагчы чароўнай жанчыне гэта справа гонару і гэтак далей. Шчокі ў паўкі пунсавелі як макі, а Філіп пачціва пакланіўся і вярнуўся ў аўтамабіль. Пачаставаў кіроўцу цыгарэтай і сам запаліў, каб яшчэ хвіліну пакрасавацца ў бліскучым аўто перад ураджанай маладзіцай, якая кідала частыя позіркі праз акно. Потым яны выехалі на Камароўку. Філіп загадаў кіроўцу чакаць яго ў сляпянскім завулку, а сам пайшоў да Казіка. Аддаў яму зладзейскія прылады, папрасіў перадаць панічу, што будзе чакаць яго заўтра ў гатэлі «Еўропа» у пакоі нумар 34 о 7 гадзіне вечара. Казік прапанаваў гарэлку. Філіп з радасцю згадзіўся. Ён быў у цудоўным настроі. Раптам ён прыпомніў, што яго чакае кіроўца. Узяўшы лусту хлеба і кавалак кілбасы, наліў, не шкадуючы, вялікі кубак гарэлкі і занёс шафёру. Той вельмі ўсцешыўся з пачастунку. Шчыра дзякаваў, збіваючыся з расейскіх словаў на кітайскія. Адкуль у цябе машына? Пацікавіўся ў Філіпа Казік. Пазычыў у каменданта. Крывашэйна? Так. А гэны то яшчэ дзяржыморда, аблатным некалі быў. У Смаленску не адну касу абрабіў, я ведаю яго супольніка, дык ён мне расказваў, што цяпер праз крывашэйна процьма хлопцаў у Смаленску згінула. Ведаў блатных, ведаў трушчобы, ну і здаваў усіх. А мне будзе боты чысціць і гэтак далей, як захачу, выхваляўся Філіп. Глядзі асторожна. Філіп пазяхнуў. Не дрэйфі. Я і разумнейшых за яго на ўсе 4 нагі падковваў. Развіталіся. Шмат трэба было б пісаць, каб распавесці пра ўсе далейшыя Філіпавы прыгоды ў той дзень. Найлепш пра тое магла б расказаць гаспадыня бардэля на Новакраснай, Броха, і 4 ейныя дзяўчынкі, якія павесяліліся тады на 5. П'яныя ў дошку ў адной бялізне, яны каталіся менскімі вуліцамі ў раскошным аўтамабілі. Філіп прыспешваў кіроўцу, а той не шкадаваў газу. Паўночы яны ганялі як віхор, з аднаго канца горада на другі. Калі прыпыніліся на адной з вуліц, Філіп падняўся ў аўтамабілі і заспяваў на ўсё горла. Ніхто добром не даст збаўлення, ні бог, ні цар, ні герой. Даб'емся самі вызвалення сваёй уласнаю рукой. Спеў прывабіў 2 міліцыянтаў. Яны наблізіліся да дзіўнай кампаніі, але кулімгом далі драпака. Адзін з іх пазнаў аўто грознага каменданта. Амаль пад раніцу аўтамабіль адвёз дэлегата Азію ў гатэль «Еўропа». Кіроўца, які быў у захапленні ад свайго новага шчодрага шэфа, паехаў у гараж. А Філіп, напяваючы пад носам «Інтэрнацыянал», горда прайшоўся па холе і пакрочыў да сябе наверх.
Дзяжурны кланяўся яму з вялікаю пашанай. Эпізод 3. Вялікую гасцёўню ў каменданцкай кватэры ператварылі ў сталовую. Гэта было лішнім, бо гасцей мела быць няшмат, але Крывашеін лічыў, што так будзе шыкоўней. Кацярына Паўлаўна, каханка каменданта і гаспадыня прыёму, справілася з заданнем, адрываным ад свайго тарана, як найлепей. Жанчына была недабітай буржуйкай, якая ўратавалася толькі дзякуючы незвычайнай прыгажосці. Родам яна была з Украіны. Маёмасць ейнага мужа канфіскавалі. Яго самога забілі, а яна трапіла ў гарэм да нейкага чырвонага афіцэра. Потым, пераходзячы з рук у рукі, апынулася ў Смаленску. Там ейны папярэдні каханак прайграў Кацярыну Паўлаўну карты ў ачко Крывашеіну. Той забраў яе ў Мінск. Крывашеін здзекаваўся з ціхай рахманай жанчыны. Яна жыла ў пастаянным страху, грызучы сябе, а што яе чакае заўтра. Асабліва яна баялася Крывашеіна, калі той быў п'яны. Шчыра кажучы, каменданту яна ўжо накучыла, і ён знайшоў сабе некалькі новых палюбоўніц. Ён мог ужо даўно саступіць Кацярыну некаму са сваіх калег, але трымаў яе пры сабе праз снабізм. Яму імпанавалі ейныя добрыя манеры, веданне замежных моваў, зграбная пастава. Пад вечар Крывашеін з'явіўся дома. У гасцёўні стаяў прыгожа накрыты стол, было нагатавана шмат халодных закусак і падрыхтаваны алкаголь. Камендант быў задаволены. Паклікаў каханку і далікатна ўзяў яе за плячо. Глядзі мне, Каця, я запрасіў сёння на вячэру дэлегата з Масквы. Гэта вельмі вялікая шыха. Пастарайся яму дагадзіць, каб ён быў задаволены. Разумееш? І без усялякіх там буржуйскіх цырымоній. Сама да яго клейся. Калі добра справішся, то я буду цябе ўдзячны. Калі не, то я цябе гэта прыпомню. І з дапамогай сціснутага кулака, падсунутага ёй пад нос, Крывашеін надаў важкасці сваёй просьбе. А што ж я магу? Не сяду ж я сама яму на калені, не кінуся ж на шыю. Пераспіш з ім, я гэта ўладжу. Толькі прашу, каб без фокусаў. І не рабі міны, як у нябожчыцы. Ты мусіш быць вясёлай, гарэзлівай, спакушаць яго. Разумееш? Я не ўмею гэтак, я не прастытутка. Ты ў 100 разоў горшая за любую шлёндру. Запішы сабе гэта на лбе. Ты буржуйка. Сраная інтэлігентка. І носа мне тут не задзірай, бо я табе яго апушу. Рабі, што хочаш, я нічога не ведаю і ні ў чым не разбіраюся. Дык разбярэшся ў мяне. Надзенься прыгожа, схадзі да цырульніка, парфуму там маеш. Калі мяне падвядзеш, то ўсё, табе труба. Я на цябе разлічваю, а не дык іншую б узяў. Такіх патаскук шмат ёсць. Камендант выйшаў. Кацярына засталася адна. Ёй авалодала роспач. Яна адчувала сабе кволай дзяўчынкай, якая згубілася ў цёмным страшным лесе. Тое, што адбывалася з ёй ад пачатку рэвалюцыі, здавалася ёй кашмарным сном. Яна бачыла столькі жахлівых рэчаў, перажыла столькі прыніжэнняў, але ніяк не магла з імі змірыцца. Навошта гэта ўсё? За што? З дзяцінства яна старалася быць з усімі добрай і зачлівай. Муж яе проста абагаўляў. Нікому яна не зрабіла нічога благога, а тут раптам яе пачалі маральна і фізічна гвалціць. Ставіліся як да рэчы, якая дае задавальненне. Высмейваць ейную далікатнасць, дабрыню, сарамлівасць. Магчыма, цяпер ейны боль крыху прытупіўся, але яна дагэтуль не перастала сачыць вачыма спалоханага дзіцяці за тымі людзьмі, якія яе атачалі. Быў перыяд, калі яна спрабавала падладзіцца пад стыль акружэння. Старалася быць вясёлай, крыху пахабнай, але ў яе кепска выходзіла. Яна была штучнай і смешнай. Толькі алкаголь рабіў яе менш скаванай і баязлівай. Але яна вельмі дрэнна пераносіла пахмелле. Таму пасля кожнай досыць заўзятай гулянкі цяжка пакутавала. Тым часам у гатэлі «Еўропа» у пакоі пад нумарам 34 адбывалася нарада Філіпа Лысага і Яся. Хлопец збіраўся абшастаць пакой нумар 13, карыстаючыся тым,
што старцу з жонкай таксама меў ехаць на вячэру да каменданта. У цябе сама меней 3 гадзіны часу і гэтак далей. Калі яны будуць вяртацца раней, то я іх аперажу і дам тебе сігнал. Сачэш? Справу яны абмеркавалі ўсебакова. Я праверыў калідоры ў гатэлі. Там швэндалася цэлае мноства розных людзей, як вайскоўцаў, так і цывільных, таму на яго ніхто не звяртаў увагі. Яны дамовіліся, што ў выпадку шухеру Ясь скажа, што мае справу да дэлегата Азіі. А 18:45 Філіп развітаўся з Ясем. Праз паўгадзіны можаш пачынаць хіпіш. Пабачыш праз акно, як мы ад'едзем і гэтак далей. Я пачакаю каменданта ўнізе. Неўзабаве каля параднага ўвахода ў Еўропу спыніўся аўтамабіль каменданта. Філіп спаткаў Крывашэйна ў вестыбюлі. Злодзей не хацеў, каб бальшавік трапіў у ягоны пакой, дзе быў паніч. Крывашэйн моцна паціснуў нядбала пададзеную руку Філіпа. Прашу прабачэння, што змусіў вас чакаць. Люблю пунктуальнасць, сказаў Філіп. Я таксама, і яшчэ адна хвілінка забяром толькі старшыню чакае ягоную жонку. Чароўная жанчына. А што за голас? Малдаўскі салавей. Праз момант у холе з'явіліся старцаў і ягоная жонка. Яны не пераносілі каменданта, але мусілі прыняць запрашэнне, каб не паказацца варожымі. Крывашэйн прадставіў ім дэлегата Азію. Раней ён паспеў нарасказваць старцам пра яго шмат цікавінак, узятых пераважна з здагадак і фантазій. Агульная характарыстыка была наступнай: ідэйны, суровы, разумны, дапытлівы, непадкупны, але не цураецца жанчынак і гарэлачкі. Кацярына Паўлаўна убралася ва ўсё найлепшае, згодна з інструкцыяй Крывашэйна, падмацаванай ягоным кулаком. Яна сапраўды была вельмі прыгожай. Ейны бледны авальны твар аздаблялі дзівосныя вочы, чорныя броўі і вейкі, а таксама яскрава чырвоныя губы ідэальнай формы, якія не патрабавалі ніякай памады. А ейная усмешка зіхацела перламутрам здаровых і роўных зубоў. Гасцей яна прывітала найзычлівей, як толькі магла. Філіп Лысы быў уражаны ейным харабством. Яна здавалася яму казачнай істотай. Ён не мог наглядзецца і адвесці ад яе вачэй. Жанчына, заўважыўшы ягонае поўнае захапленне позіркі, уся залілася чырванню. Гэта зрабіла яе яшчэ больш вабнай. Госці расселіся пры стале. Крывашэйн стараўся з усіх сіл разварушыць субяседнікаў. Ён прамовіў урачысты тост. За здароўе Леніна і Троцкага, правадыроў расійскай рэвалюцыі! З-пад цішка ён сачыў за рэакцыяй на твары дэлегата, але нічога не заўважыў, апрача выразнай сімпатыі да суседкі справы. Бярэ яго, падумаў з задавальненнем і зычліва глянуў на сваю каханку. Пасля тоста ўсе выпілі. Потым было яшчэ некалькі тостаў, і напружаная атмасфера разрадзілася. Апрача ўжо вядомых нам гасцей быў запрошаны таксама старшыня надзвычайнай камісіі Сідар Міцін, былы чыгуначнік, непрыемны з выгляду і пануры тып. Ён прыйшоў са сваёй грамадзянскай жонкай, якой было толькі блізу 17 гадоў. Яна выглядала як дзіця, муж быў старэйшы за яе больш як у 3 разы. Далей сядзеў старшыня гарвыканкама, Габрэй, вельмі разумны, нервовы і худы. Ягонае прозвішча было Родзін, імаверна, яно было змененае. Старшыня прыйшоў са сваёй сакратаркай, ідэйнай камуністкай Вольгай Рамскаю, немаладой ужо брыдкай і высахлай жанчынай з гарачым тэмпераментам. Вольга сублімавала сваю празмерную сексуальную энергію ў фанатычную партыйную працу. Амаль усе даволі хутка напіліся як бэлі, бо ўсе тосты былі рэвалюцыйныя і дзяржаватворчыя, таму іх нельга было ігнараваць. Найлепш трымаліся камендант і Філіп, абодва былі вельмі добра спрактыкаваныя ў спажыванні алкаголю. Габрэю Родзіну вечарына не спадабалася. Ён прыйшоў сюды больш з абавязку, бо вячэру прымеркавалі да гадавіны лютаўскай рэвалюцыі. Ён ведаў, што Крывашэйн шалёна ненавідзіць яго і пачуваўся няўтульна. А Крывашэйн наўмысна яго запрасіў амаль афіцыйна, каб паказаць яму свайго важнага госця.
Гэта была яшчэ адна магчымасць зрабіць прыкрасць пагарджанаму габрэю. Калі менскім злодзеям антысемітызм быў абсалютна чужы, то ў расейцаў быў гэта свайго роду інстынкт. Яго ўтаймоўвалі, умела хавалі, але ўсё ж яго можна было лёгка заўважыць. Філіп услед за папярэднікамі ўстаў, каб таксама сказаць тост. Усе паўздымаліся са сваіх месцаў і стоячы чакалі. Філіп прабегся сур'ёзным позіркам па тварах гасцей і прамовіў: «Давайте выпьем за мяне!» Павісла цішыня. Гэты тост пасля шматлікіх ліслівых прамоваў, пахвал і паказнога захаплення рэвалюцыяй быў як мінімум сюрпрызам. Усе выпілі досыць паспешна і маўчком. Госці былі збянтэжаныя. Выглядала, што дэлегат цалкам імі пагарджае і не хавае гэтага. Сведчыла пра гэта і тое, што Філіп не падтрымаў размову на розныя актуальныя тэмы. Ён нібы ігнараваў і не слухаў асцярожных высказанняў прысутных. Дэлегат еў і піў, а чым больш піў, тым мацнейшая рабілася ягоная зацікаўленасць пенкнай суседкай. Тая старалася яго зачараваць, прычым імпэты ёй дадавалі кіданыя час ад часу ў ейны бок красамоўныя позіркі каменданта. Але падпіўшы, яна ажывілася і насамрэч адчула прыхільнасць да свайго суседа. У пакоі было шумна, таму яны маглі спакойна размаўляць, не асцерагаючыся, што іх падслухаюць. Кацярына Паўлаўна запытала Філіпа, якія вынікі можа быць уварвання капіталістаў у СССР. Той адказваў: «Самыя ўвішныя наб'юць сабе кішэні і амен». «А вы не чуецеся ў небяспецы?» «Для нас гэта ганс-памада, не холадна, не цёпла. Абы была гарэлка, добрая работа і гэтак далей». «Падабаецца вам Менск?» «Канешна. А тут можна плаваць?» «А што вам найбольш у Менску падабаецца?» «Вы». Філіп сказаў гэта цалкам шчыра і сур'ёзна. Кацярына пачырванела і запытала залётна: «Ну, а сённяшняя наша кампанія?» «Фраеры і гніды», – спакойна адказаў Філіп. «Усе яны паскудныя ашуканцы, шпагаты і гэтак далей». Гэтае меркаванне здзівіла Кацярыну, хоць насамрэч яно мала чым адрознівалася ад яе інейнага ўласнага погляду. Тым часам паніч у Еўропе не біў лынды. Як толькі пабачыў праз акно ў пакоі Азіі, што аўтамабіль каменданта забраў гасцей і паехаў, адразу ж вышмыгнуў у калідор. Спусціўся наўскач на першы паверх і, выкарыстаўшы спрыяльны момант, тут жа адчыніў адмычкай дзверы ў пакой нумар 13. Замкнуў іх за сабой знутры, а на дзвярной ручцы павесіў шапку, каб яна закрывала замочную шчыліну, і ўзяўся за справу. Насамперш ён раскінуў розумам, дзе той злодзей мог схаваць блід. Зазірнуў у печку, там было пуста. Пачаў абшнырваць увесь пакой, пакінуўшы без увагі рэчы пастаяльцу. Прайшло даволі шмат часу, а яму нічога не ўдавалася знайсці. Ён пачаў нават крыху непакоіцца, але часу было яшчэ дастаткова. Хлопец прыступіў да пільнага обшуку, але зноў марна. Тады ён пастанавіў даследаваць усё паступова і метадычна. Мэблю, сцены, падлогу. Праз гадзіну пакой выглядаў жахліва. Шпалеры ў тых месцах, якія выклікалі хоць найменшае падазрэнне, што там ёсць схованка, былі аддзёртыя або звісалі шматкамі. Ясь выкалупаў з падлогі ўсе паркетныя квадраты, якія сядзелі няшчыльна. Дзе-нідзе ён выламаў шаберам пячную кафлю, каб глянуць, ці за ёй выпадкова нічога няма. Распароў матрацы ў ложках, павыцягваў з камоды ўсе шуфляды. Нават вырваў шаберам тыльныя дошкі ў люстры. І ўсё марна. Можа, яму б і не ўдалося нічога знайсці, але наяк ненаўмысля затрымаўся вокам за верхнюю частку печкі. Збоку ўгары была шырокая шчыліна ў сцяне. Ён падсунуў стол, залез і праверыў. Было пуста. Тады ён прыкінуў, што трэба глянуць і на самой печы. Паставіў на стале крэсла і ўскарабкаўся на яго.
Далонню ён пачаў абмацваць верх печкі, недасяжны для вачэй. Раптам пад рукой ён адчуў нешта цвёрдае, выцягнуў невялікі клунак. Больш на печы нічога не было. Ясь злез са стала і агледзеў находку. Гэта была перавязаная шнурком кішэня, жыўцом ададраная ад штаноў. Усярэдзіне было некалькі абкручаных паперай скрутачкаў. Калі Ясь разгарнуў, то пабачыў залаты мужчынскі гадзіннік, больш за дзясятак пярсцёнкаў, адзін цяжкі бранзалет, адну брошку і адзін важкі ланцужок для кішэннага гадзінніка. 3 пярсцёнкі, як ацэньваў Ясь, былі з брыльянтамі. Адзін з іх быў вялікі, можа на 1,5 карата. Іншыя 2 былі крыху меншыя. Ясь глянуў на гадзіннік. Работа заняла ў яго больш за 2 гадзіны, але часу яшчэ хапала. Ясь вырашыў аглядзець і рэчы пастаяльцаў. Слядоў свайго знаходжання ў пакоі ён і так не мог знішчыць, таму ўжо нічым не пераймаўся. Сярод рэчаў, частка якіх ляжала ў нераспакаваных чамаданах, было шмат дарагога адзення, але Ясь не мог усяго забраць, бо яго было б цяжка вынесці з гатэля. Таму ў невялічкі чамаданчык ён паскладваў толькі самае каштоўнае і перад 9 гадзінай вечара пакінуў пакой старцавых. У гатэлі яшчэ панавала мітусня, таму на паніша ніхто не звярнуў увагі. Ён свабодна выйшаў на вуліцу. Ён ішоў і пасміхаўся, бо добра выканаў заданне і быў сабою задаволены. Яму згадаліся баранавы словы: «Лепш зусім не брацца за работу, чым дрэйфіць і панабіраць лахманоў, а пакінуць самрак і блід». Перапалоху на імпрэзе ў каменданта нарабіла маладзенькая жонка старшыні ЧК Міціна. Яе пачало ванітаваць. Таму муж, згробшы яе пад рукі і, развітаўшыся, пацягнуўся дадому. Старшыня гарвыканкама з сакратаркай выйшлі неўзабаве пасля іх. Астатнія працягвалі баляваць у 5. Камендант радасны, з усмешкай ад вуха да вуха забаўляў жонку старцава і кляўся ейнаму мужу ў вечнай дружбе. Аж да скону і труны. Кватэрку атрымаеце праз некалькі дзён такую, што ах, успомніце маё слово. Ён пачаў намаўляць жонку старцава нешта праспяваць. Жанчыну не трэба было доўга ўпрошваць. Яна падышла да піяніна, пачала граць і зацягнула дубінушку. Спявала добра, свабодна. Рэшта ахвотна падхоплівала прыспеў. Калі Альжбета скончыла песню, усе з энтузіязмам запляскалі ў ладкі. Яна выканала і іншыя песні, перайшоўшы на лягчэйшы рэпертуар. Філіпа не браў алкаголь. Ён піў, еў і запрашаў іншых з ім чокацца. Камендант не адставаў ад яго ў піцці. Рэшта таварыства спасавала. Блізу поўначы баль пастанавілі закончыць. Камендант загадаў Кацярыне Паўлаўне апрануцца. Правядзем гасцей. А ў пярэднім пакоі ён лагодна звярнуўся да яе. Застанешся на ноч у гатэлі з дэлегатам. Гэта было б вельмі міла з твайго боку. І ён пяшчотна ўшчыпнуў яе за падбародак. У Еўропе ўжо было ціха. Усе пайшлі са старцамі, каб правесці іх да пакоя. Калі ж старцаў запаліў святло, усе, акрамя Філіпа, застылі як прыкутыя. Пакой выглядаў як пасля ўрагана. Першым адазваўся Філіп. Работа нішто сабе. Паклікалі дзяжурнага. Адразу ж пачалі яго распытваць, але ён нічога не мог сказаць. Стаяў разгублены і дрыжаў ад страху перад суровымі прадстаўнікамі ўлады. Толькі Філіп спакойна адзначыў. Няма сэнсу яго вінаваціць і гэтак далей. Сюды кожны можа зайсці. Розных галадранцаў тут поўна круціцца. А замкі такія, што пальцам можна адамкнуць. Тым часам старцаў агледзеў, што знікла няшмат рэчаў. Трэба паведаміць пра здарэнне начальніку следчага аддзела, выказаўся камендант. Не варта, флегматычна ўставіў Філіп. Толькі смяяцца будзе з гэтага і гэтак далей. Што з воза ўпала, тое прапала.
Камендант, Кацярына Паўлаўна і Філіп развіталіся са старцамі. Пайшлі ў Філіпа ў пакой, прыселі. Раптам камендант звярнуўся да Філіпа. Выйдзем, таварыш, на хвіліну ў калідор. У мяне да вас сакрэтная справа. Філіп галантна пакланіўся жанчыне. Парабачце, калі ласка. У калідоры Крывашеін, падагрэты алкаголем, пачаў таямніча шаптаць Філіпу. Прашу звярнуць асаблівую ўвагу на Кацярыну Паўлаўну. Буржуйка, але жанчына хоць куды, аж вочы закатваюцца і гэтак далей, сказаў камендант у стылі Філіпа. Вядома, канешне, згадзіўся блатны. Я б папрасіў толькі пра адну паслугу. Можна сказаць, патрэбна ваша асабістая дапамога. Якая канкрэтна? Ёсць тут адзін гіцаль, старшыня гарвыканкама Родзін. Той, што быў у мяне на гасцях разам з сакратаркай. Такі ўжо вылюдак, якіх яшчэ пашукаць трэба. Увесь час піша даносы. На працы праз яго вархаў. Нібыта строга прытрымліваецца распараджэнняў, а насамрэч што хаос стварае. Вельмі непрыемны тып. Мне б хацелася прыбраць яго з маёй тэрыторыі. Я ўжо спрабаваў сам гэта ўладзіць. 3 разы пісаў у Маскву, назваў сведкаў, якія могуць зацвердзіць. Ён сам з буржуйскай сям'і, закончыў універсітэт. Ягоны брат трымае краму ў Варшаве. А разумееце, таварыш, наколькі шкодным можа быць такі чалавек у прыфрантавым горадзе. Можа вы, таварыш, са сваімі сувязямі маглі б даць яму адпаведную характарыстыку. Трэба пляжыць падобных буржуйскіх сынкоў. Можна было б, толькі што? Вось што. Філіп вельмі красамоўна пацёр вялікі палец аб указальны, паднёсшы руку да носа камісара. Разумею, сказаў Крывашеін. Ну вось, прыемна з разумным чалавекам мець справы і гэтак далей. А колькі? Пацікавіўся камендант. Задумаўся Філіп. 1000 рублей царскім золатам, і праз 2 тыдні нават ягонага духу тут не будзе. Абяцаеце? Я слоў на вецер не кідаю і гэтак далей. Выпнуў грудзі Філіп. Прабачце, калі ласка, я згодны. Для мяне гэта гонар. Заўтра о 10 раніцы грошы будуць у вас. Добра, але каб не пазней. Вярнуліся ў пакой. Кацярына Паўлаўна зняла паліто ды шаль і цяпер сядзела каля століка. Крывашеін шматзначна кашлянуў і прамовіў. Ну, не буду перашкаджаць. Паціснуў руку Філіпу і Кацярыне Паўлаўне. Салодкіх мрояў. І ў той жа момант знік. Вам не прыкра, што я тут і гэтак далей? Не, а што мне рабіць? Ён загадаў мне тут застацца, таму ў мяне няма выбару. Дык вы па ягонай волі? Так. У нас так не робіцца. За гэта ў морду б'юць і гэтак далей. Выходзіць, што з каханкі ён хоча бляць зрабіць. Кацярына Паўлаўна з замешканнем паглядзела на Філіпа, а той пачаў апранацца. Потым наблізіўся да яе і сказаў. Я адвяду вас дадому. Я не пайду, ён мяне паб'е. Такі быў ягоны загад, каб я з вамі засталася на ноч. Філіп задумаўся. Ага, весела выпаліў ён праз хвілю. Можам так зрабіць, вы тут пераначуйце, а я пайду спаць у іншае месца і гэтак далей. Вярнуся заўтра зранку, блізу 10. Камар носа не падаткне, ці ж не? Філіп узяў ейную руку, з пашанай пацалаваў і выйшаў з пакоя. На развітанне ён паўтарыў словы Крывашеіна. Салодкіх мрояў. Толькі ад'ехала машына каменданта, як з Еўропы выйшаў дэлегат Азія і рушыў у кірунку Нова-Краснай. Можа, у Брохі будзе вольная каторая з дзяўчынак. Доўгі флірт з прыгожай кабетай так яго распаліў, што ён вельмі мучыўся і не мог бы заснуць, калі б мусіў правесці гэтую ноч у самоце.